Што рабіць, калі работніка хочуць адправіць у войска за тое, што ён нібыта дрэнна працуе? Важна пісьмова высветліць, хто менавіта прыняў рашэнне аб яго накіраванні і на якой падставе. Калі вас уключылі ў нейкі спіс дрэнна працуючых або правініўшыхся, пісьмова патрабуеце растлумачыць, хто склаў гэты спіс, якім нарматыўным актам ён прадугледжаны і якія юрыдычныя наступствы мае ўключэнне ў яго. Калі справа дайшла да ваенкамата, позву ігнараваць нельга. Наадварот, прыходзьце прадугледжаную законам працэдуру і патрабуйце копію рашэння прызыўной камісіі. Менавіта гэтае рашэнне ўжо можна будзе потым абскарджваць. Рашэнне раённай або гарадской прызыўной камісіі можна абскардзіць у абласную прызыўную камісію або непасрэдна ў суд. Тут важна дзейнічаць хутка, тэрміны кароткія, 1 тыдзень. Абскарджванне ва ўстаноўленым законам парадку прыпыняе выкананне рашэння да разгляду скаргі. Галоўнае пытанне в такой скарзе павінна быць вельмі простым. Якая канкрэтна норма закону дазваляе прызваць чалавека на вайсковую службу, таму што кіраўнік лічыць яго дрэнным работнікам? Такой нормы проста няма. Вядома, калі чалавек паводле ўзросту, стану здароўя і іншых устаноўленых законам крытэрыяў падлягае звычайнаму прызыву, дзяржава можа сцвярджаць, што яго прызвалі на агульных падставах. Таму збірайце доказы, што прычынай стаў менавіта працоўны канфлікт, перапіску, распараджэнні, тлумачэнні, сведчанні калег, інфармацыю пра ўключэнне ў спецыяльныя спісы. Менавіта тут слабае месца ўсёй гэтай кампаніі. Трэба тлумачэнне? Пішыце ў наш тэлеграм-чат.